на свеце зайчык па імені Даўгавух. Добра, утульна жылося яму ў сваёй роднай, светлай краіне. Але здарылася з ім неверагодная гісторыя. Спытаеце, якая? А вось якая. Прыгаў, скакаў, упаў і страціў прытомнасць. А як ачухаўся, зразумеў, што нічога не памятае. Зусім забыўся, якога ён роду племені, дзе ён нарадзіўся і як называецца яго радзіма. Ох-ох-ох. Ой-ой-ой. А як жа гэта? А што ж гэта? А божачкі ты мой, нічога не памятаю. Што рабіць? Дзе я? Хто я? Як называецца мая радзіма? Эх, пайду, куды вочы глядзяць. Дасць Бог, і я знайду свой родны куточак. Прывітанне! Ты хто? Хто ты? Добрага дзянёчку. Я зайчык па імені Даўгавух. А цябе як завуць? Я папугай, хвалісты папугай. Што робіш на нашай зямлі? А, гэта ваша зямля? Ваша радзіма? Вядома ж, мая. А чыя ж яшчэ? Не твая ж. Ты ўпэўнены ў гэтым? А раптам гэта і мая таксама радзіма. Дзіўны ты заяц. Вядома ж, упэўнены. Кожны ведае свой родны куток. Ох, а я вось не ўпэўнены ў гэтым. Выбач мне, калі ласка, але адкуль ты ведаеш, што гэта менавіта твая радзіма? Так. Відаць, ты, Даўгавух, недзе добра галавой трэснуўся. І цябе па галаве хтосьці стукнуў. Як гэта адкуль ведаю? Па-першае, я тут нарадзіўся. Па-другое, тут шмат маіх сваякоў. Па-трэцяе, мне тут утульна. Я люблю гэта месца, значыць, гэта мая радзіма. Вось ты, напрыклад, дзе нарадзіўся? Не ведаю. Я страціў памяць і згубіў сваю радзіму. А, вось яно што. А як называюць тваю радзіму? Не ведаю. У тым вось і справа, што не ведаю, бо не памятаю. Можа, Аўстралія? Я вось жыву ў Аўстраліі. Магчыма, і Аўстралія. Не ведаю. А якая яна, Аўстралія? О, Аўстралія прыгожая краіна, але з'яўляецца самым засушлівым мацераком зямлі. Круглы год надвор'е цёплае і спякотнае. На тэрыторыі маёй краіны ёсць аваны, пустыні і бываюць трапічныя тайфуны. Стой! Пустыні, тайфуны, круглы год лета? Не, гэта дакладна не мая радзіма. Хоць не маю нічога супраць цяпла, але на маёй радзіме ёсць і вясна, калі прыгожа расцвітае ўсё навокал. І квітнеючае лета, і залаты лістапад восенню, і снежныя зімы. Цікава мне і незразумела. Ясна толькі адно: Аўстралія не твая радзіма. Няма ў нас ні снегу, ні лістападу. Ідзі шукай сваю радзіму, а мне і на сваёй добра. Рад быў пазнаёміцца. Поспехаў табе. Дзякуй, папугайчык, за пажаданне. Таксама рад быў пазнаёміцца. І табе ўсяго добрага. Хоць у цябе і так усё добра. Ты ж на сваёй радзіме жывеш. Эх, а мне трэба рухацца далей. Як жа хочацца дадому трапіць. Мы не ведаем, колькі прайшло часу, як доўга падарожнічаў наш даўгавух, але трапіў ён у такую спякоту, што нават не прадыхнуць. Стаміўся вельмі і прысеў на ўзмежку адпачыць. І куды мяне лёс занёс? Як жа мне дадому трапіць? Дзе моя радзіма? Як жа мне яе знайсці? А можа, я ўжо дома, проста лета выдалася спякотнае? Каго б спытацца, у які я край патрапіў? Ой, здаецца, рака шуміць. Нёман! Я ўспомніў! Раку на маёй радзіме Нёман завуць! Спадзяюся, мне хутка вернецца памяць, і я ўспомню назву сваёй радзімы. Тады я, напэўна, хутка знайду дарогу дадому. Гэта яшчэ што такое? Хто ў маім царстве тут ходзіць? Ты хто такі? Што тут робіш? Добры дзень. А скажыце, калі ласка, там наперадзе не рака Нёман шуміць? Які яшчэ такі Нёман? Ты пра што? Не Нёман. Тады, можа, Сож? О, я назву яшчэ адной ракі ўспомніў. Сож. Які Сож? А, тады, напэўна, Прыпяць. Ты здзекуешся з мяне? З мяне, цара звяроў? Ды я цябе зараз разарву, як анучку. Які Нёман? Сож і Прыпяць? Значыць, не Прыпяць. Магчыма, тады Арэса ці Буг? Так, з мяне хопіць. Ідзі сюды, я цябе раздзяру. Пачакайце, пачакайце, ваша вялікасць, не злуйцеся, калі ласка. Я не здзекуюся з вас, ні ў якім разе. Я проста страціў памяць і згубіў сваю радзіму. Не памятаю, як называецца мой край, а вось назвы рэчак раптам усплылі ў маёй галаве. Эх, дык я ўжо і гэтаму рады. Значыць, памяць варочаецца паціхеньку. А, зразумеў. Так бы і сказаў адразу. Я справядлівы цар. За проста так не караю. На жаль, не ведаю, у якой краіне цякуць такія рэкі, якія ты назваў. А шуміць наперадзе рака Ніл. О, Ніл? Як Ніл? Ніл? Гэта ж самая доўгая рака Афрыкі. Дык я ў Афрыку трапіў? Ой-ой-ой! Як жа гэта? Што гэта? Куды мяне занясло? А дзе ж моя радзіма? Ну, не лямантуй, нічога яшчэ страшнага не здарылася. Раз ты ведаеш Афрыку і раку Ніл, то абавязкова успомніш і назву і сваёй краіны. На ўсё патрэбен час. Дзякую, паважаны цар звяроў, за падтрымку. Пайду тады далей. Не буду дарэмна час марнаваць. Шчасліва вам заставацца. Прабачце мне, калі што не так, калі пакрыўдзіў. Я не выпадкова. Усё добра. Ты абавязкова знойдзеш сваю радзіму. Я ўпэўнены ў гэтым. Шчаслівага табе шляху. Дзякуй! Паляванне не ўдалося. Есці хочацца вельмі. А вось пасплю трохі, дык можа, есці перахочацца. Дык калі яшчэ й сон будзе салодкі, смачны, апетытны, то. О, вось тыгр ляжыць. Спытаю я ў яго, можа, ён ведае, у які мне бок ісці і як завуць маю радзіму. Паважаны тыгр, тыгр, паважаны. Ау, вы мяне чуеце? Гэй, тыгр, дапамажыце! А, дзе? Што? Як? Ты хто такі? Навошта разбудзіў мяне? Я такі салодкі сон бачыла. Быццам злавіла я зайца тлустага, смачнага. О, чакай, здаецца, сон збываецца. А ты не заяц часам? Я? Заяц? Не ведаю. Ты ж заяц? Я гэта не ведаю. Я ж не сляпая. Проста спрасоння не разглядзела адразу добра. Заяц. Напэўна, заяц. Але я не тлусты і не смачны. Ну, наконт не тоўсты, мабыць, гэта факт. А вось наконт не смачны, мы яшчэ паглядзім, паспрабуем, так сказаць, на зуб. Мяне не есці трэба. Мяне трэба пашкадаваць. Пашкадаваць? Чаго гэта? Жывы. Пакуль што здаровы. Таксама пакуль. Шкадаваць чаго? А, зразумела. Бо ты хутка станеш нездаровы і не жывы. І зусім не смешна. Я страціў памяць і згубіў сваю радзіму. Як гэта згубіў? Вось яна, паглядзі вакол, чым табе не радзіма? Не, гэты край зусім не падобны да маёй радзімы. Хоць тут вельмі прыгожа і цёпла, нават горача. Ну, вядома ж, гэта Індыя. Ой, я трапіў, значыць, у Паўднёвую Азію. Індыя. Як гэта я так далёка трапіў? Чаго равеш? Што тут страшнага? Заставайся на маёй радзіме. Месца ўсім хопіць. Дзякую, вядома, за запрашэнне, але я хачу дадому. У родным краі, як у раі. Ну, не плач. Не магу цярпець слёзы. Добра станаўлюся. А мне добра быць нельга. Я тыгрыца. Ну, хіба ж у тыгрыцы няма сэрца і душы? Вядома ж, ёсць. Але па статусу нельга іх мець. Ну, добра, не хныкай. Я бачу, што ты заяц добры, кемлівы і разумны, раз ведаеш, што Індыя ў Паўднёвай Азіі знаходзіцца. Значыць, і краіну сваю ўспомніш. Слухай, а давай я табе паспрабую дапамагчы. Ой, было бы добра. Дзякуй. А як? Дапамажы мне, калі ласка. Давай я паварушу мазгі ў тваёй галаве. Ой, не, не трэба. Пашкадуй мяне. Я хачу на радзіме сваёй памерці. Вось злы чалёта неразумная. Я ж не ў сэнсе укусіць. Я ў сэнсе памяць тваю паварушыць. Дапамагчы што-небудзь успомніць. Зразумеў? А, зразумеў. Ну то варушы, варушы. А толькі як? А што для гэтага зрабіць трэба? Давай паспрабуем стварыць асацыяцыі. Асацыяцыі? А гэта як? Ну, вось у нашай краіне найбольш папулярная страва — рыс, а ў вашай? Бульба! Шмат розных страў з яе зрабіць можна. Добра, але мне гэта нічога не гаворыць пакуль што. А табе? Пакуль таксама нічога. Не хвалюйся. Працягваем далей. Так. О, Індыя займае другое месца ў свеце па вырошчванню бавоўны. Цудоўнае адзенне з яго шыюць. Якаснае. А на маёй радзіме вырошчваюць лён. Ён так прыгожа цвіце блакітнымі кветачкамі. І з яго таксама шмат рознага адзення шыюць. Ды і не толькі адзенне, а брусы, рушнікі, посцілкі, сурветкі. Добра, добра. У галаве тваёй яўна штосьці варушыцца пачало. Давай далей варушыць. Давай, я штось успамінаць пачаў. А раптам усё атрымаецца? Паціху атрымаецца штось. Слухай, заяц. А мора ці акіян у вас ёсць? Мора, акіян. Напэўна, не. Не памятаю. А вось што ёсць шмат рэк і азёр, Гэта памятаю. О, успомніў. Маю радзіму называюць сінявокаю. Ты, напэўна, чуў пра такую. На жаль, не, не чула. Эх ты, тут памятаю, тут не памятаю. Што яшчэ пра радзіму помніш? А яшчэ яе называюць зямлёй пад белымі крыламі. А чаму гэта пад белымі? Чаму не пад сінімі ці ружовымі, напрыклад? Дзіўна неяк. А вось чаму, не памятаю. Ці ўвогуле не ведаю. Цікава, цікава. А ведаеш што? Я накірую цябе да аднаго мудраца. Магчыма, ён табе дапаможа і падкажа, дзе твая радзіма. Ён шмат дзе пабываў, шмат што бачыў. Дзякуй, тыгрыца, за дапамогу. У цябе добрае сэрца. А ты, глядзі мне, нікому пра маё сэрца не расказвай. Я ж усё-такі тыгрыца. Трэба трымаць марку, як кажуць. Я сур'ёзная, жорсткая, рррр, адным словам, тыгрыца. Добра, добра, абяцаю. Спадзяюся, што мы калі-небудзь яшчэ сустрэнемся. Беражы сябе! Буду рада новай сустрэчы. Шчасліва! Дзякуй! І табе шчасліва заставацца на сваёй радзіме. Да пабачэння! О, аказваецца, так прыемна падтрымаць і дапамагчы, хоць кропельку, аж на сэрцы палягчала. Але я тыгрыца, тыгрыца! Рррр! Да мудраца наш даўгавух не трапіў, збіўся недзе з дарогі. Цяжка ўявіць, якая гэта была дарога, дзе і колькі часу ён хадзіў у пошуках радзімы. Вядома толькі, што начаваў, дзе прыйдзецца, харчаваўся, чым знойдзецца, часам у цягніку пад'едзе, другім разам у аўтобус зайцам праскочыць. А аднойчы залез на карабель і заснуў. зусім знясілены. А прачнуўся ад дзікага северу і холаду. Ой, як жа холадна, невыносна холадна. Куды гэта я трапіў? Гэта яўна не мая радзіма. У нас, канешне, ёсць зімы, але не настолькі марозныя. Ды і мясцовасць зусім мне не знаёмая. Я, відаць, тут замерзну, памру і больш ніколі не ўбачу сваю радзіму. Што мне рабіць? Хто мне дапаможа? Дапамажыце! Ну, хоць хто-небудзь, дапамажыце! Заяц, адкуль ты тут узяўся? Як сюды трапіў? Ой, а дзе я? Ты мядзведзь? Ды яшчэ і белы! А ты што тут робіш? Так, я белы мядзведзь. Я тут жыву, на сваёй радзіме, у Арктыцы. У Арктыцы? Ой-ой-ой, як жа я сюды трапіў? Гэта ж самы паўночны полюс зямлі! Ай-яй-яй! Ну, вядома ж, самая паўночная кропка зямлі. А ты куды ішоў? А я ішоў, куды вочы глядзяць. Я страціў памяць. Я не ведаю, дзе мая радзіма. А як называецца твая радзіма? Беларусь, лепшая ў свеце краіна. Дзесьці я чуў пра такую краіну. І чым жа яна лепшая? Дзе яна знаходзіцца? О, Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Усходняй Еўропы. Наша краіна з багатай гісторыяй і традыцыямі, з шыкоўнай прыродай, культурай, прыгожай мовай, са шчырымі людзьмі. Яна славіцца багаццем лясоў, азёр і рэк. Яе не выпадкова называюць лёгкімі Еўропы. А паветра якое чыстае і духмянае. Водар лугоў, палёў непаўторны. А кухня якая смачная. Ды што там казаць? Лепшая краіна ў свеце. Пачакай, пачакай. Дык чаго ты тут цягаешся? Ідзі на сваю радзіму. Дык я ж кажу, я страціў спачатку прытомнасць, потым памяць, потым увогуле заблудзіўся, пятляю, мабыць, туды-сюды. Я нават не памятаю, як называюць маю радзіму. Як гэта не памятаеш? Ты ж толькі што сам яе назваў. Я назваў? Калі? Ты толькі што. А як назваў? Як я? Беларусь. Беларусь! Беларусь! Ура! Беларусь! Ура! Я ўспомніў! Беларусь! Я успомніў! Ты звар'яцеў, заяц, ці што? Не, наадварот, паразумнеў. Але, як жа мне трапіць на радзіму? Я так далёка ад яе. А, я ўспомніў, дзе чуў такую назву. Я табе, магчыма, і дапамагу. Да нас на полюс экспедыцыя прыляцела. Здаецца, сярод іх і беларусы ёсць. Я, між іншым, чуў, як гаварылі пра гэту краіну. Думаю, яны забяруць цябе з сабою. Чаму не? Беларусы, наколькі я ведаю, людзі добразычлівыя, спагадлівыя, умеюць падтрымаць у бядзе. Так, беларусы народ шчыры. А дзе тая экспедыцыя? Хадзем, пакажу. Ой, пайшлі хутчэй, а то я зусім змёрз. Хлопчык сядзіць. І адкуль ён узяўся на паўночным полюсе? Ой, і праўда зайчык. Паглядзі, зусім змёрз, ледзьве дыхае. Слухай, а давай яго з сабой забяром. Куды? Мы ж дадому ўжо паляцім. Вось і забяром яго ў сваю Беларусь. А што? Давай забяром. Нават калі ён там ніколі не быў. Я упэўнены, што яму там спадабаецца. Я быў там, быў. Я згубіўся. Беларусь таксама мая радзіма. Бач ты яго, нешта папісківае, як быццам згаджаецца з намі. Вядома, згодзен. Я дадому хачу. Вельмі, вельмі хачу. А хто б і не згадзіўся? Усе, хто бываў у Беларусі, застаюцца задаволены. Наша краіна прыгожая, гасцінная, утульная. Ёсць што паглядзець, ёсць дзе адпачыць. Так, лепшай краіны, здаецца, і не знойдзеш. Ты правы. Пара збірацца ў дарогу. Штосьці я таксама вельмі засумавала па сваёй радзіме. Дадому хочацца. І мне хочацца. Пошли, зайчик, с нами. Завезем тебя у цудоўную краіну под назвай Беларусь. Ура! Я палячу дадому! Зноў нешта прапішчаў. Такое адчуванне, што мову нашу разумее. А як жа? Вядома ж, разумею, родная мова, беларуская. Цікавае зайчанё. Як ён трапіў на паўночны полюс? Наўрад ці мы пра гэта даведаемся. Хадзем. Пайшлі. Як добра дома! Эх, у сваім краі, як у раі. А вы ведаеце, я нават на самалёце лятаў пад самымі воблакамі. Буслоў бачыў. Цяпер я дакладна разумею, чаму нашу Беларусь называюць зямлёй пад белымі крыламі. Эх, як цудоўна на сваёй радзіме! Праўду людзі кажуць, няма смачнейшай вадзіцы, чым з роднай крыніцы. А яно так. Напіўся я з крынічкі вады сцюдзёнай, і сіл прыбавілася. Эх, як жа я люблю Беларусь! І вы, мае дарагія сябры, любіце і шануйце сваю радзіму. Цяпер я разумею, што чалавек без радзімы, што птушка без крылаў. Ды і дзе нарадзіўся, там і прыгадзіўся. Пайду памяць трэніраваць, каб зноў чаго не забыць. І вы таксама цвёрда запомніце: ваша зямля, ваша радзіма, названа светла Беларусь!